Госці ў студыі. Тыя, хто ішлі і не прайшлі міма. Христос уваскрос! Сапраўды ўваскрос! Аллилуйя! Христос воскрос з памерлых, смерць смерцю зваяваў, парваўшы путы пекла, жыццё нам дараваў. Парваўшы путы пекла, жыццё нам дараваў. А поўначы з магілы наш збаўца уваскрос, усім верным з неба радасць і супакой прынёс. Всім верным з неба радасць і супакой прынёс. Зямля ўся затраслася, калі Збавіцель наш устаў з магілы ў славе у бласлаўлёны час. Устаў з магілы ў славе у бласлаўлёны час. Анёл там прамяністы на камяні сядзеў, і голасам нябесным Христос воскрос ён пеў. І голасам нябесным Христос воскрос ён пеў. Пабожныя жанчыны да Езуса ішлі, і міра дарагое яны з сабой няслі. І міра дарагое яны з сабой няслі. Прыйшлі намасціць цела валадара свайго, ды толькі у магіле яго ўжо не было. Ды толькі у магіле яго ўжо не было. Анёлы ім сказалі: больш вам не трэба слёз. Христос Збавіцель свету з памерлых уваскрос. Христос Збавіцель свету з памерлых уваскрос. Христос воскрос з памерлых, смерць смерцю зваяваў, парваўшы путы пекла, жыццё нам дараваў. І вітаем нашай студыі брата Вадзіма Войціка, які заўсёды адкрыты да таго, каб прыйсці да нас у студыю. У гэтыя святочныя дні хочацца дзяліцца гэтай радасцю уваскрослага Пана, які дорыць нам усім надзею, веру і любоў на лепшае ў нашай штодзённасці. І каб падтрымаць гэты радасны настрой, трэба спяваць, канешне, велікодныя спевы. Бачце, я спрабавала ўтрымацца, каб не сапсаваць гук, але ўсё роўна не змагла і падпявала велікоднай песні, традыцыйнай, якую першую сёння заспяваў брат Вадзім. Але гэта будзе перадача не толькі пра спевы, але і пра традыцыі, але і пра памяць, пра Вялікдзень у жыцці кожнага чалавека, а сёння сваімі ўражаннямі з намі будзе дзяліцца брат Вадзім. Яшчэ раз вітаем, Христос уваскрос! Праўды ўваскрос, вітаю сардэчна ўсіх слухачоў, тэлегледачоў, таксама Радыё Марыя. Вось вельмі рады ў гэты велікодны перыяд завітаць таксама, калі перажываем сапраўды светлы час такога супакою, калі мы спадзяемся, што сапраўды Христос, ён свае ласкі
распраменьвае ў нашу штодзённасць, як вы казалі учора, што штодзённае жыццё нашае Галілея, вось яна перамененая, можа нават яшчэ не такім чынам яскравым, але ўсё ж такі Пасха ўжо ёсць, яна трывае, мы яе святкавалі. Мы святкавалі ў гэтым годзе і ўсе гады нашага жыцця, хтосьці больш, хтосьці менш, і ў нашых перадачах на гэтым тыдні мы знаёмілі вас з людзьмі, якія сталі ўжо сталымі каталікамі ў даволі дарослым узросце. А сёння мы даведаемся трошку гісторыі жыцця брата Вадзіма, пазнаёмімся з ім, як менавіта з тым чалавекам, які пачаў святкаваць Пасху да таго, як стаў святаром, і просім падзяліцца гэтымі вашымі ўспамінамі. Брат Вадзім, вы былі некалі маленькім, былі падлеткам, юнаком. Якой была Пасха ў вашым жыцці, калі вы яшчэ не былі монахам? Пасху, да, я памятаю, это адзін з самых заўсёды запамінальных момантаў, самых узнёслых з дзяцінства, дзесьці ўжо так. Асабліва заўсёды ўспаміны, вядома, вядуць да роднага дому, да кута, да, там, дзе бабуля пякла булкі, вось, дзе рыхтаваліся такі практычным спосабам да гэтага святкавання, каб перажываць разам дома. Вось, але таксама літургія і касцёл, святыня, ракаўская святыня, дзе я ўспамінаю заўсёды гэтае перажыванне Пасхі, вельмі, для мяне это было штосьці такое таямнічае, вельмі цікавае і захапляльнае, з самага дзяцінства, насамрэч. Хаця, можа быць, я ўжо больш так свядома пачаў яе перажываць, калі стаў міністрантам, а это было ўжо ў больш сталым узросце. Вось, але Пасха, да, это быў адзін з самых важных і запамінальных дзён кожны год, вось, да якога рыхтаваліся, сапраўды. А як праходзіла гэта ў сям'і? Рыхтаваліся, ішлі разам на ўсеночную? Што рабілі? Так канкрэтней. Усеночную, я думаю, што, да, бабуля заставалася, можа, там у нас суботу на нядзелю зазвычай было такое адчуванне, да, але насамрэч, вось якраз такая падрыхтоўка, напрыклад, традыцыя была такая, даволі моцная, которая у нас у сям'і, увогуле, як бы, мне здаецца, праз пакаленні, такая, што чысты чацвер менты нас называлі. Вялікі чацвер чысты. І гэта было звязана з вадой, з нейкім такім абмываннем, з тым, што неабходна было, як Езус мыў вучням ногі, да? Таксама ў сям'і была такая пераказана, што чысты чацвер не абавязкова трэба ўсім быць перад трыдумам чыстымі, да? Вымытымі. То есть это заўсёды было звязана з тым, што там лазню тапілі перад гэтым, вось, мыліся ўся сям'я, як бы атрымлівалася, што патрэбна было як бы перажываць разам то, што адбываецца дома, звязана таксама з літургіяй, да, з тым у касцёле. Вось, але большасць падрыхтовак это якраз такі звязаных з кулінарных. Таму што я памятаю, што асабліва гэта ўвесь час трэба было прысвяціць перш за ўсё на парадкі дома, каб сапраўды прыбраць раз на год, як бы вельмі это пасля і ордэня у нас тоже так было, што менавіта на Пасху, перад Пасхай вельмі дакладна і павінна было быць усё прыбрана, чыста, вычышчана і прыгатавана, да? Увесь дом унутры. І таксама звязана так, гатоўка. Памятаю, што былі гэтыя, накрытыя такімі абрусамі белымі. Гэта там булкі ўжо, да, падрыхтаваныя. Вось, то есть шмат часу на гэта сыходзіла таксама. Вось. І, такая звычайная бытавая падрыхтоўка, каб пасля ўжо ўсё святкаваць разам, да, на Вялікдзень. Ці дарылі нейкія падарункі ў дзяцінстве на Пасху, або... Вот, дарэчы, вось гэта адзін з такіх вельмі яскравых успамінаў, такі, которые заўсёды дакраналі, да, вось то, што кожны год больш-менш мы ведалі, як малыя дзеці, дваюродная сестра у меня і брат былі таксама, што давалася, мы так званая жака, да, на Пасху. То есть гэта калі на Вялікдзень віншавалі і трэба было расказаць вершык. Да, напрыклад, я памятаю па-беларуску, там было так, што я малы жак, паўзу як рак, скачу як жаба, да яйцо баба. Да? Что-то такое. Вось, альбо яшчэ па-польску, там я малы жачак, там что-то там як рубачак, там і так далей. Вось, вершык там доўгі быў.
Вось, але рэч такая, што сам па сабе гэты абрад, такі рытуал, да, трэба было расказаць штосьці, там у гэтым вершку было пра Езуса, да, што вось малыя дзядкі там прыйшлі, рzucały kwiatki do małego Jezuska, nie, do Jezusa, co zmartwychwstał, on что воскрес. Вось, і рэч такая, што давалі зазвычай яйкі былі таксама, якія мы, дарэчы, фарбавалі дзень перад. Таксама вось адно з важных момантаў падрыхтоўкі, это заўсёды гэтыя пісанкі, то есть яйцы мы фарбавалі ўсе, да, ну, то есть этими фарбамі. Фарбамі фарбавалі? Якая традыцыя была? Да, это фарбы. Я вот не памятаю дакладна чым, але ну памятаю, што мы на это таксама даволі доўга. Это вялікую суботу рабілася ці ў пятніцу, што мы прысвячалі час на гэта, да? Это было патрэбна, таму што быў ж потом такі таксама калі біліся яйцамі, да? Біткі, гулялі ў біткі. Да. Вось, але заканчваючы пра это Жака, там была такая штука, што кожны расказваў вершык, да, ну так як умеў, як мог. І атрымліваў за это вось якраз такі там заўсёды такія салодкі, штосьці салодкі, пачастунак, падарунак. Вось, зазвычай там цукеркі, шакаладка, яйка таксама, як сімвал жыцця ў васкрасенні Хрыста, да? Вось, ну і малым таксама падабалася это заўсёды. Там і грошы не давалі, там казалі, о, клас. Ну, то есть, это заўсёды было нейкае такое, што чакалі, да? І такая канкрэтная намацальная радасць для дзяцей. То есть, не то, што там проста абстрактна, але для іх вось гэтыя падарункі. Вось, это таксама. Ну да, біцца яйцамі, потом у нас такія там спаборніцтвы былі, да? Там як бы гэтай часткай, гэтай, то каго, вось. То есть нейкія, вось, скажем, канкрэтныя традыцыі, што давалі магчымасць вось дакрануцца, да, да гэтай мудрасці. Нават у гэтым вершыку было штосьці, што насамрэч то, што ў касцёле перажывана ў літургіі, тое самае і дома. Як бы гэта быў такі працяг, да. Ну і, канешне, самае важнае урачысты пасілак пасля ўжо, пасля літургіі, пасля працэсіі. Вось, хаця калі я ўжо памятаю стаў там у юнацтве, то ўжо у нашым чуванні это было цяжкавата, потом уже пасля ўсёй ночы праведзенай, да, ў касцёле. Вось, і рэзуррэкцыйнай працэсіі, якая у нас была раніцай, пасля ўжо быць такім вось, ну, чуваць. Ну, але да, пасілак таксама, сняданне так званае велікоднае было. Сямейнае, ў сямейным коле? Да, гэта ўжо святкавалася ўжо пасля вігіліі пасхальнай, пасля ранішняй імшы. Вось, то есть традыцыі звязаны якраз такі, ну, з большага спажываннем ежы. Вось, падрыхтоўкі гэтай ежы. Напрыклад, успамінаю назвы гэтых розных булак, якія бабуля выпякала. Напрыклад, пернік там быў, струдэл, рабы таксама была, такая булка. Чым яны адрозніваліся? Я не ведаю, это ўсё, там і рэцэптамі адрозніваліся. Напрыклад, рабы, гэта такая булка, там як бы, што цеста белае ўнутры, але з чорнымі гэтымі. Да, такімі. Яны адрозніваліся, ну, напэўна, рэцэптурай, але я ніколі ў жыцці гэтага не рабіў сам. Ну, то есть, у меня не было такого. Ніколі не было досвіду печы булкі? Не, насамрэч, можа, я там дзесьці так прыпамінаю, што каля бабулі стаяў, вось, глядзеў, але неяк, мне падаецца, што і ў нашай сям'і гэта больш там, ну, жаночая справа, што жанчыны пякуць булкі. Напрыклад, моя маці цяпер, да, цётка і бабуля пякла заўсёды, вось. Але не бачу, каб мужчыны гэтым займаліся таксама. А маці ведае гэтыя традыцыйныя рэцэпты бабуліны і адпавядаючы назве? Так, яны робяць гэта кожны год. Таксама вось цяпер дадому завітаў, таксама гэтыя булкі, стравы, которые можна вось заўсёды кожную пасху у нас паспытаць. То есть, да, рэцэпты ёсць і пераказваецца. Які спеў зараз прагучыць? Ну, вось я чамусьці, калі узгадваў пра ракаў, да, пра ту літургію знёслую, нават што як дзіця, мне гэта так захапляла ўжо троху, то там заўсёды гучаў гэты спеў «З мёртвых паўстаў», да, які выконваў хор, так узнёсла. Таму можна яго таксама выканаць. Даволі знаная мелодыя, это «Кіку Аргуэлло», которая ў кожным касцёле яе спяваюць. З мёртвых паўстаў, з мёртвых паўстаў, Збавитель наш, Аллилуйя. З мёртвых паўстаў, з
Збавитель наш, Аллилуйя. О смерть, где делася смерть ты, где есть твое джало, где твоя перемога, з мертвых паўстаў, з мертвых паўстаў, Збавитель наш, Аллилуйя. Узрадуйся, узрадуйся, браце, любовь ёсць між нами, тому что воскрес ён, з мертвых паўстаў, з мертвых паўстаў, Збавитель наш, Аллилуйя, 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 з мертвых паўстаў, Аллилуйя. Вы сказалі, што троху змянілася адчуванне гэтай велікоднай урачыстасці, калі вы сталі міністрантам. Што дапоўнілася, як гэта змянілася? Ну, там ужо, мне здаецца, больш так свядома, глыбей нашмат можна было адкрываць той вось, ну, багацце літургіі асабліва, так? Напрыклад, вось гэты момант для мяне заўсёды, ну, вялікае ўражанне рабіў момант з пасхалам. Я вось успамінаю, што было распалена вогнішча, ну, татальная цемра, вялізны касцёл, святыня, ракаўская она такая вось, ну, агромная. Вось, і калі выходзілі ўсе людзі, мы як ужо удзельнікі літургічнай службы побач са святаром, і вось той момант, калі там закладаюцца, вось, ну, напрыклад, пасхала яшчэ, там павінен быць запалены, але ўкладаюцца з гэтымі, там такія вось спецыяльныя чырвоныя такія, да, гранулы называюцца, напэўна, і там трэба казаць, што учора і сёння, пачатак і канец, альфа і омега, да, праз твае святыя раны, слаўныя. І вось гэты момант уражання было неверагоднае, таму што у Ракаве таксама такое рэха было, там як бы над возерам, трошку блізка, да, касцёл, абшар, гэты, і агромнае такое, вось як быццам бы гэтыя словы праціналі. Ну і сам момант, вось, калі ўжо святар нёс, запальваў, гэты, як, ну, кажуць, што это як вогненны слуп, які вядзе, да, на пустыні, ну, да жыцця. То есть можна было это як бы і намацальна бліжэй як бы перажыць, але таксама адкрываць значэнне гэтага ўсяго. Вось, а таксама адно з момантаў для мяне самых захапляльных это заўсёды быў экзультат, спеў грыгарыянскі, да, абвяшчэнне Пасхі. Там узрадуйцеся ўжо хоры анёла ў небе і дык надалей. Вось, калі святар это спяваў, то есть, я думаю, што змянілася шмат. Ну, калі дзіця, то занадта гэта не разумее. Просто, можа, мае такое ўражанне, што вось доўга, штосьці такое незвычайнае, асаблівае, да? Таму што і ўначы, імша ж зазвычай не ўначы. Вось, то есть, это вігілія. Ну, і сама працэсія, таксама штосьці вельмі такое пекнае. Калі вось перажываеш, ідзеш, вось вакол касцёла, гэтыя званы ўсе б'юць, мы са званкамі там сыплюць кветкі, штосьці вось такое, ну, пэўная такая вось глыбіня ў гэтым ёсць. Таксама такая прыгажосць. Ну, якая заўсёды мне была так вось адбіткам, да, гэта з часоў міністранства ўжо, калі я стаў тым, хто там прыслугоўваў пры алтары. Вось. Таму Пасха, да, это такі моцны заўсёды быў момант. У міністрантаў вялікая адказнасць ёсць, так? А былі такія нейкія сумневы, страхі, калі прапаноўвалі нейкую справу рабіць падчас імшы або чытаць, можа казаць, чытанне. Ну, так, і хаця я памятаю, дарэчы, што у нас не было такога, што ўсе чытанні, там 9 чытанняў павінна быць на літургіі, да, так прадугледжана. Вось, але, напэўна, нейкае хваляванне прысутнічала.
Вось. Ну, асабліва там на Пасху вельмі шмат, проста падчас вігіліі вельмі шмат элементаў розных, адно за адным там ідзе. Гэта як бы трэба над гэтым чуваць. Але агулам скажам, што у нас не было некага такога напружання. Таму што святар нас падрыхтоўваў, ксёндз Дмітрый святой памяці да Барыла, да. І ён так настрайваў нас, што будзе штосьці такое цудоўнае, тлумачыў усё. Вось, але спакойна, каб там занадта не перажываць, калі штосьці там выйдзе не так. Вось, то есть разам з тым, што да, адказнасць адчувалася, што вось это некая можа быць складаная літургія, а з другого боку не, было так заўсёды спакойна, таксама і прыемна. Вось, перажываць, як тады ўжо, да, у літургію. Які спеў хочаце заспяваць зараз, які ляжыць на сэрцы? Ну, на сэрцы можам узяць такі спеў, который ну, ведаюць многа хто, я думаю. Хаця, мабыць, мы яго не спявалі тады ўжо, калі я яшчэ перад ордэнам яго не ведаў. Пану воскрос, Езус жыве. Пану воскрос, Езус жыве, сяе праменем ночь. Я не помру, а буду жить, Бог показал свою моц. Крыж стал брамою Пана, каб увайсці праз яе. Станьма прад алтаром яго, Бога ўсхваляйма ўсе. Падзяку аддайма яму за вечную яго ласку. Сёння наш Бог уваскрос, і ноч прамянее бляскам. Дзякаваць Пану хачу і благаслаўляць яго імя. Езус мой Пан і Бог, прыйшоў да мяне збавіцель. Пану воскрос, Езус жыве, сяе праменем ночь. Я не помру, а буду жить, Бог показал свою моц. Крыж стал брамою Пана, каб увайсці праз яе. Станьма прад алтаром яго, Бога ўсхваляйма ўсе. Калі вы ўжо прыйшлі ў ордэн, калі ўжо манаскія пасведчанні прайшлі, і вы сталі сустракаць Вялікдзень разам з братамі, што змянілася? Бо нам усім, канешне, цікава, як гэта адбываецца ў кляштары, як рыхтуюцца да Вялікадня, як праходзяць гэтыя святы. Магу сказаць, што гэта падобна, як у кожнай сям'і. Таму што манаская любая кангрэгацыя, манаскі ордэн — гэта сям'я. Гэта людзі, якія жывуць разам, якія разам святкуюць, разам вераць. Вось, і таму падобна. Насамрэч той, што я вось распавядаў пра дзяцінства, да, што такая вось фундаментальная падрыхтоўка бытавая, звязана, ну, таксама падрыхтоўка духоўная некая, напрыклад, да, каб да споведзі усе схадзілі так перад святамі, гэта ўсё. Падобна і ў ордэне таксама манаскім, так? Толькі там можа, канешне, большы аспект на вось это духоўнае, таксама на глыбіню перажывання і на такое супольнае радаснае перажыванне у традыцыях, манаскіх традыцыях таксама. Вось, але, канешне, залежыць ад кантэксту, дзе, потому што я быў, ну, і ў Беларусі святкаваў, і ў Польшчы, і ў Італіі, там атрымліваецца, што тры розныя трошку, ну, з аднаго боку падобна, але з другого боку таксама залежыць ад краіны, дзе. А чым адрозніваецца? Вельмі цікава. Ну, адрозніваецца, ну, перш за ўсё, такія традыцыі. Напрыклад, калі ў Польшчы там ёсць, ну, так, на велікодны панядзелак такая традыцыя, як абліванне вадой, да? Там шмігус-дынгус так званы. Вось. І гэта было таксама такое вельмі адзін з важных элементаў для мясцовых братоў, так? Хаця ўжо моладзь, можа, маладыя браты менш
чым там папярэднія пакаленні, такія старэйшыя, для іх это заўсёды святое. Вось было аблівацца. Вось. Ну, калі я толькі прыйшоў у ордэн у пастулат, тое, што мяне адразу ўразіла, гэта, ну, што вігілія пасхальная, колькі яна трывала. Маладзечны тады я быў у пастулаце. Вось, вігілія, здаецца, пачыналася ў 23, і гэта амаль 4,5 гадзіны было. Таму што там, скажем, як ужо такая сапраўды начное вось такое цэлебраванне Пасхі, там, дзе дзеці прыносілі там з сабой коўдры, вось, і пасля была адразу працэсія. І таксама, ну, вось, як бы мы ў супольнасці гэта перажываць, што ўсе браты былі на этой літургіі, так, і пасля ўжо была магчымасць проста вось разам святкаваць агапа. Мы разам, як браты, збіраліся пасля літургіі, пасля вігіліі і працэсіі, вось, і такое вось таксама так званае велікоднае снеданне, да? Якое таксама і ў Польшы, у Італіі, мне падаецца, што важны заўсёды элемент. Адрозніваецца таксама тым, што ёсць розныя стравы, да? Ёсць розныя, зазвычай, напрыклад, трэба, каб была это, як это называла, журек, такі суп, да, у Польшы, што заўсёды. Вось. А ў Італіі, напрыклад, там такім атрыбутам велікодных святаў якраз з'яўляецца спецыяльна такая салодкае печыва, якое называецца коломба. Вось такі пірог спецыяльны. Вось у форме галубкі, ну, так сімвалізуе Духа Святого. Вось. То есть, да, адрозніваецца такімі, ну, скажем, вось этими асаблівасцямі, да. Мясцовай традыцыі. Да, да. Той, которая што спажываецца, што робіцца, але збольшага, да, падобна. Калі трапіць на імшу святочную, на вігілію, то ўсё роўна ўсё зразумела будзе, так? Ну так, так. Таму што, не, насамрэч, гэта мне здаецца, што агульнае для ўсіх хрысціянаў больш-менш, не? Вось такія традыцыі. Толькі што ў ордэне гэта нейкае такое мае, таксама такое ўзнёслае, памятаю, што там, ой, на Вялікдзень накрывалі такі стол, таксама шыкоўны, зазвычай рыхтаваліся да гэтага, а пасля ўжо, ну да, это быў такі момант. Мне то, што розніца паміж тым, што дзяцінства і там дом, таксама гэта, але калі я бачу ордэн, і залежыць колькі, канешне, братоў, таксама, ну там таксама такімі маштабамі святкавання, такое, што вялікае, вельмі урачыста, там падрыхтаванае, так, вось. Ну і, канешне, традыцыя велікодных гэтых спеваў. Цікава, што калі быў у Італіі ў ордэне, то, ну там вось у бары, то не было, у Вялікую суботу там няма пасвячэння страваў, як у нас. Да? То есть у іх няма булак якраз такі. То, што я казаў, такі адна коломба гэта. Ну там яны розных відаў. А якія там традыцыі ў Італіі, там ёсць такая штука, як яны яйкі таксама дораць, але не такі, як мы, вось это звычайныя курыныя, а яны з шакаладу. Да, это такія агромныя яйцы, такія вялікія. Вось. І я памятаю, што якраз такі таксама на нядзелю хіба велікодную, што ў кожнага брата у пакоях, калі былі на вігіліі, з'явілася потом яйцо такое агромнае шакаладнае. Ну, рознае. Хтосьці горкі шакалад, хтосьці малочны, хтосьці... Вельмі смачныя былі такія, там шакалад з такімі, ну, арэшкамі там ці штосьці. Там розныя віды проста. То есть гэта такая атрыбутыка, што шакаладныя яйцы, да? Вось. Але няма такого, што там б'юцца. Не, гэта наша, больш славянская. Вось. Ну і, напрыклад, велікодны панядзелак у Італіі это заўсёды быў, што браты разам, уся супольнасць, кудысьці выязджалі гэты дзень правесці. Вось была цэлебрацыя раніцай, альбо ўвечары, але на цэлы дзень выязджалі разам за горад, на прыроду пабыць, пасвяткаваць так вось хораша на прыродзе, да? Разам у розных там, ну, размовах, у забавах, у нейкіх такіх вось прыемных рэчах. Таму што падрыхтоўка, вядома, да гэтага, што Вялікі пост увесь, і асабліва там перад Трыдумам, Вялікая пятніца, вот розніца паміж ордэнам і, ну, там папярэднім жыццём. Сапраўды, Вялікую пятніцу цішыня захоўвалася вельмі строга, да, сярод братоў. То есть это такие, ну, важные элементы, которые, магчыма, што мы ў штодзённасці бывае так, часамі троху ёсць, часамі можам занядбаць гэта, да, таму што много ўсяго ёсць. Вось. Ну, агулам, так, скажем, што традыцыі даволі цікавыя, кожная краіна мае. У нас, напрыклад, не было такое, як аблівацца ў панядзелак, не помню такого. Ну так, гэта ўжо польскую традыцыю, гэта мы таксама чулі, але ў нас яна не паўсюдная. Ну так, можа, дзесьці. А тут, на Беларусі, ордэн збіраецца ў панядзелак або ў нядзелю разам? У нядзелю, так. Ну, вось, напрыклад, сёлета, як было, то, што у нас у Смалявічах была вігілія, і пасля вігіліі, таксама, тут традыцыя, што працэсія адразу пасля
Бо можа быць так, што і раніца яна будзе, да? Перад этой імшой ранішняй у нас адразу ўначы, то есть там дзесьці ад другой уначы, і тое, што было, это супольнае спажыванне потом, як традыцыя біблійная, што спажыць Пасху, да, як Езус з вучнямі, як у старым запавеце, таксама і мы як браты, вось нас не шмат 3 брата ўсяго Смалявічах, вось, але таксама за супольным сталом святкавалі, то есть быў гэты момант такі, вось, гэтая хвіліна сабрацца разам. Ну і потом нядзеля, таксама зазвычай гэта такі ўжо дзень спакойны, таксама, дзесьці і пабыць разам, і кудысьці можа пайсці, выехаць, таксама, вось. Ну і магчымасць таксама адведаць родных ёсць пасля Пасхі, да, да сваіх сем'яў. Вось, таму і гэты годзе было так хораша, спакойна, прыгожа ўзнёсла, хаця памятаю, што пасля вось гэтага пасілку, не ведаю, як это назваць, это вячэра ці сняданне, бо это ад другой, трэцяй уначы было, да? Вось, але мне яшчэ трэба было, я не ішоў адразу спаць, а таму што перакладаць яшчэ эту урбі торбі пасланне папы, вось, там даслалі, таму скажам так, што я трошку чуваў уначы з суботы, да, вялікую суботу на нядзелю, велікодную. Але гэта было таксама прыемна. Папярэдзілі маё пытанне пра служэнне ў нунцыятуры. Атрымліваецца, мы гаворым з чалавекам, які першы прачытаў пасланне папы. Магчыма, што да. Каб яго перакласці на беларускую мову. Вось. Але, насамрэч, гэта такая вельмі прыемная паслуга, звязана з тым, што, скажам, вось Ватыкан, і каб гэта было злучэнне, не то, што папа кажа, каб троху было таксама прысутным тут у Беларусі. Напрыклад, яго благаслаўленне, каб кожны вернік атрымаў тут, у кожнай мясцовасці, да, касцёл. Нават тыя людзі, асабліва хворыя, церпячыя, якія не могуць ужо прыйсці да святыні на Пасху, да, на Вялікдзень, ці на вігілію начную там, ці увогуле проста атрымаць гэтую радасць. Гэты момант такой даволі моцны духоўны момант, гэта благаслаўленне, таму што ёсць на Раство і на Пасху. Но яшчэ у моманты надзвычайнай, калі папу новага выбіраюць. Ён таксама удзяляе гэта благаслаўленне. І таксама кажа сваё слова. Вось, это нейкае такое, я заўсёды это перажываю. Вось, цудоўна, што ёсць магчымасць это разумець, таксама, да, на той мове, якой прамаўляе папа. Але таксама, што да глыбокая лушнасць касцёла, што вот тут месца, дзе Езус жывы, уваскрослы, прысутны, ягонае цела, яго касцёл. Да? Ну і папа, як кажуць, што вікарый Хрыста на зямлі. Таму, гэта такая ласка, магчымасць, што і ў нунцыятуры служыць, паслугаваць, і таксама нейкім чынам, вось, напрыклад, нават паслухаць это пасланне першым, вось, каб пасля данесці да іншых. Якія словы напрыканцы, якія пажаданні вы хацелі б скласці нашым слухачам і гледачам? Я хацеў перш за ўсё, да, шчыра вас павіншаваць з гэтым цудоўным светлым святам Пасхі, часам велікодным, які будзе трываць насамрэч доўга, апрача актавы 8 дзён, то яшчэ і 50 дзён гэтага пасхальнага перыяду, паказвае, што радасць перамагае нават, да, Вялікі пост трывае 40 дзён, а гэты перыяд больш, 50. І, пажадаць, канешне, паўтараючыся ўжо і таксама бяручы то, што атрымаў учора, гэтае пажаданне, каб у штодзённасці адкрываць прысутнасць схаваную Хрыста Уваскрослага. То, што ён ёсць, не гледзячы на нейкія там перашкоды, цяжкасці, можа, нашы праблемы, абмежаванні. Усё ж такі ён ва ўсім гэтым прысутны, нас падтрымлівае і сваёй любоўю няспынна адорвае. Вось, жадаю вам гэтага вопыту, каб вы зведалі гэта і каб вашы праблемы таксама перамагаліся праз яго моц і святло Васкрасення. Ну і то, што я хацеў на заканчэнне ўжо заспяваць, это спеў, які я сам напісаў, дакладней напісаў мелодыю, таму што тэкст гэта пасланне да карынцянаў. Так, і прыпеў гэта «Христос уваскрос», але на грэчаскай мове. Цікава, што у бары там ёсць уплывы розных там краін, напрыклад, нейкіх там сарацынскіх, мусульманскіх, але таксама і грэчаскай культуры. І некаторыя нашы парафіяне там у бары, што іх традыцыя была казаць таксама па-грэчаску «Христос уваскрос», «Христос анести».
І там алітос анесті, ты сапраўды воскрос. І вось чамусьці мне гэта таксама запала, гэтая фраза, і я захацеў напісаць таксама такі вось твор, спеў Христос анесті. Браты, калі тое, што тленнае, апранецца ў нятленнасць, а тое, што смяротнае, апранецца ў несмяротнасць, тады споўніцца пісанне, перамога паглынула смерць. Смерць, дзе твая перамога, смерць, дзе тваё джала? Джала смерці гэта грэх, а сіла граху закон. Падзяка ж належыцца Богу, бо ён даў нам перамогу праз нашага Пана Езуса Хрыста. Христос анесті, алітос Христос анесті, алітос анесті. Таму, любыя мае браты, будьце заўсёды моцнымі, непахіснымі і цалкам адданымі справе Пана, і ведаючы, што недарэмная праца ваша у Пану. Христос уваскреснуў, сапраўды уваскреснуў. Христос уваскреснуў, сапраўды уваскреснуў. Госці ў студыі. Тыя, хто ішлі і не прайшлі міма.